Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і абмяркоўваць усё гэта і дзесьці нават будучае, што можа адбыцца ў будучым, мы сёння абгаворым з нашим гостем былым, і што мне вельмі радуе, гэта вот менавіта слова былы палітвязень, адвакат, палітычны і грамадскі дзеяч Юрась Зянькович. Добрый день, спадар Юрась. Добрый день, спадар Зміцер, добрый день, сябры, добрый день всім. Юрась, ну, па-першае, я не толькі віншую вас з вызваленнем, хоць адна ўжо адбылося пэўны час таму, але жыўцом мы з вами бачымся тут упершыню. Больш за тое, я вас віншую з тым, што вы ўсё ж такі неяк сваю форму набралі, бо ў мяне просто дрыжыкі былі па скуры, калі я бачыў фота і відэо, і ваш выгляд пасля таго, ну, от калі вы знаходзіліся ці адразу пасля выхаду з лукашэнкаўскіх катавальняў. Дякую, вялікі Зміцер. Я яшчэ раз хочу падзякаваць сваю жонцы, якая, канешне, мною апекуецца, якая зараз са мной тут у Варшаве. І ў значнай ступені, дзякуючы ёй, я таксама дайшоў да сябе, што называецца, прыйшоў форму, і маю магчымасць зараз тут прысутнічаць в студыі. Што датычыць вось гэтых кадраў, якія былі ў верасні 24-го года, то мяне на амерыканку прывезлі яшчэ ў жніўні, і следчыя былі ў шоку, і яны згадзіліся з тым, што в такім стане не варта мяне здымаць. Гэта, можете сабе уявіць, гэта амаль месяц я ўжо правёў на амерыканцы, што называецца, на такім лёгкім адкорме. Атрымліваецца, што вас рыхтавалі, ну так, адкармлівалі і ўвогуле прывезлі і рыхтавалі для відэо, для такой карцінкі, для ўнутранага і, можа быць, нават знешняга спажыўца. Ці гэта ўжо былі нейкія перамовы, былі нейкія ўжо намёкі, што, можа быць, дойдзе да, так бы мовіць, гандля палітвязнем Зянковічам. Як вы вот ацэньваеце сёння, як адбываўся той працэс? У жніўні мінулага года я ўжо ведаў, што справа ідзе да вызвалення. Пра гэта недвусэнсоўна ў КДБ мне казалі і падкрэслівалі, што трэба выступіць менавіта на тэлевізіі, што гэта будзе як першы крок, то бок яны ўжо актыўна сігналілі амерыканскаму боку, што у нас вось ёсць тавар, давайте пакупніках, які згодны гэты тавар набыць. І менавіта такім чынам гэта мне прыпаднасілася, што вось трэба, па-першае, як мне было даслоўна сказана, каб дзеду зайшло, таму што дзед асабіста будзе глядзець, і калі яму спадабаецца, то працэс зрушыцца з месца. Ну, а па-другое, безумоўна, гэта гучала тады в эфіры, гэта таксама быў выразны сігнал амерыканскаму боку, таму што, як тлумачылі КГБшнікі, ўжо на той час намеціўся тренд на палітычныя змены ў Вашынгтоне, і все спадзяваліся вяртання Дональда Трампа ў Белы дом, а Дональд Трамп, як вы памятаеце, спадара Шклярава в 2020 годзе ён выцяг літаральна за 3 месяцы. І ў маім выпадку тое самае, практычна на 100-й дзень ягонае знаходжання у Белым доме я быў вызвалены. Ну да, то есть атрымліваецца, што вось гэты перамоўны трек Вашынгтон-Мінск, ён все ж таки ёсць, таму што з апошнім часам нешта сумняюцца эксперты, аглядальнікі у тым, што ёсць менавіта трек, мол, наскаквае такія асобныя наскокі, там перамовіліся, нешта даведаліся, некага выцягнулі і ўсё, сышлі. Ці як яно выглядае на ваш бок? Ну, давайте не забываць, што Наталья Пяткевіч на колькі гадоў прабавіла в Нью-Йорку, і хаця яна была ў статусе жонкі прадстаўніка Беларусі пры арганізацыі Аб'яднаных Нацый спадара Рыбакова, але ж вы разумееце, што фігура такого маштаба яна не сидела просто так, і безумоўна она навязвала пэўныя контакты, пэўныя сувязі, праводзіла пэўнае абмеркаванне, безумоўна гэтай сувязі яна прывезла ў Беларусі. Дарэчы, што таксама б'ецца з таймлайнам так званым майго вызвалення, таму што власна калі яна ў ліпені, калі не памыляюся, ці ў канцы чэрвеня мінулого года заняла пасаду в адміністрацыі прэзідэнта, а ўжо ў жніўні пайшлі выразныя сігналы ў бок Вашынгтона, што давайте вось ёсць Зянковіч, давайте его вызваляць. Гэта ўсё ж таки ідзе вось у такім працэсе, калі амерыканцы кажуць, што мы сваіх не кідаем, ну, адрозненне ад рускіх, которые сваіх так кідаюць, насамрэч амерыканцы не кідаюць, і паколькі у вас амерыканскі ёсць пашпарт, то яны за вас і, так бы мовіць, біліся. Ці гэта ўсё ж таки быў больш шырокі працэс, спроба наладзіць адносіны з Мінскам? Я думаю, что тут и одно, и другое, потому что, калі вы памятаеце, год тому, калі былі выборы в Злучаных Штатах, Дональд Трамп поставил гэта адным з пунктаў сваёй перадвыбарчай праграмы вяртання ўсіх амерыканскіх вязняў па ўсім свеце дадому.
І калі мы вярталіся, ляцелі на самалёце праз акіян, то вельмі яны падкрэслівалі супрацоўнікі дзяржаўнага дэпартамента в размовах са спадаром Джонам Коулам, гэта намеснік спецпрадстаўніка прэзідэнта Злучаных Штатаў па Ўкраіне, асабісты дарадца Дональда Трампа і ягоны асабісты сябар і асабісты адвакат, што маё вызваленне адбылося на 100-й дзень знаходжання Дональда Трампа ў Белым доме, і я быў 47-м грамадзянінам ЗША, якога 47-й прэзідэнт ЗША вызваліў за 100 дзён знаходжання на пасадзе. Таму для іх гэта, безумоўна, было вельмі важна. Але, як гэта часта бывае ў палітыцы, безумоўна, гэта яны спрабавалі забіць, што называецца, адным стрэлам ад дзвюх зайцаў. І, безумоўна, гэта ў інтарэсах ЗША, гэта ў інтарэсах глобальнай бяспекі, адцягвання Лукашэнкі ад Масквы. І гэта гульня, наколькі я разумею, працягваецца, і наколькі гэта магчыма. Ну, нават то, што Лукашенко кажа адкрытым тэкстам, што мы сяброўствам з Пуцінам не гандлюем, што вы нас не адцягнеце, гэта значыць, што выразныя сігналы да яго ідуць. І гэта ягоная рэакцыя на то, што ён все роўна будзе трымацца з Пуцінам, але, безумоўна, в інтарэсах глобальнай бяспекі, каб Беларусь была адцягнута ад Расіі і каб яна, ну, як мінімум, была нейтральнай у гэтым канфлікце паміж Украінай і Расіяй. Спадар Юрась, я все одно хацеў гэтае пытанне задаць, тым больш гэта будзе как бы знак, тому что тут людзі сумняюцца, што, маўляў, гэта прамы эфір, нешта такое адчуванне, што гэта быў запіс і раней уже бачылі гэты эфір. Не ведаю, з якой нагоды яны так вырашылі, але, спадар Юрась, я б хацеў вось што спытацца. Усё ж такі, колькі месяцаў прайшло пасля вашага вызвалення? Больш за 4 гады вы адбылі за кратамі. Доўгі тэрмін, пэўны час вы там былі у інкамунікада, вы галадалі, то есть гэта быў вельмі моцны удар і па вашага псіхалагічным стане, і па вашым фізічным стане. Ці адчуваеце вы сябе, што вы аднавіліся? Так, я адчуваю сябе, што я аднавіўся, дзякуючы зноў-такі падтрымцы сям'і, дзякуючы падтрымцы жонкі Алёны. Вось, і, безумоўна, гэта был вельмі цяжкі досвед, і я мушу сказаць, то есть тут уже гучала, вчора мы абмяркоўвалі тут в Варшаве, што некаторыя дыпламаты падкрэсліваюць, што як такавога катавання ў беларускіх турмах не адбываецца. І сапраўды фізічную сілу сілавікі стараюцца не ўжываць, хаця, напрыклад, у мазырскай калоніі мяне тартуравалі электрашокам. Вось, такое было таксама. Але гэта хутчэй выключэнне, гэта хутчэй, ну, я хачу спадзявацца, што тэкст цэсы на месцах. Але для сілавікоў вельмі страшна абвінавачванне менавіта в фізічных тартурах. Разам з тым, маральныя тартуры ўжываюцца, маральныя катаванні ўжываюцца рэгулярна. То бок, закінуць чалавека ў камеру адзіночку і трымаць там 3-4 месяцы, як я знаходзіўся, ці як Сергей Ціхановскі, я ведаю, што ён амаль всю дарогу знаходзіўся в адзіночках. Гэта таксама катаванні, таму што згодна міжнародных стандартаў, калі не памыляюся, звыш 15 сутак у камеры адзіночцы без магчымасці размаўляць з іншымі людзьмі, гэта ўжо катаванне. Я не ўпэўнены, колькі Сергей праводзіў, ведаю, што вельмі доўга, але я асабіста, ну, у мяне быў досвед, калі я больш за 100 дзён правёў у камеры адзіночцы, і пасля, ну, рэальна, тут выходзіш, трапляеш звычайную камеру са звычайнымі людзьмі і просто, што называецца, ну, хаця б выгаварыцца трэба за гэтыя 4 месяцы, просто з цябе льецца як плынь такая, все словы на любыя тэмы, то есть і гэта сапраўды вельмі цяжкі досвед. Я да чаго спытаўся. Вось 9 жніўня у нас тут у студыі быў узгаданы вами Сергей Ціхановскі. Ён адразу пасля вызвалення даў шмат інтэрв'ю, зрабіў шмат заяў, некалькі разоў, як гэта кажуць, патрапіў у не вельмі зручную сітуацыю, калі там, можа быць, не зусім разумеючы кантэкст ці яшчэ што-небудзь ведаючы, сказаў тое, што, ну, у 20-м годзе было б нармальна, а зараз іншая сітуацыя. І шмат было выказванняў таго, што ну навошта ён ужо так вот лезе на экран да журналістаў са сваім меркаваннем, пайшоў бы палячыўся. Бачна, што яму трэба аднавіцца і фізічна, і псіхалагічна. Потым вот выйшаў, нешта пару слоў сказаў, заяву зрабіў, і ўсё, там пару месяцаў адпачыў. Як вы лічыце,
варта гэта ці не варта, потому что я Сергею задаў гэта пытанне, ён кажа, что я адчуваю здольным сябе і патрэбу у камунікацыі і у патрэбу у данясенні праўды, ну і нешта рабіць. Вот что вы скажете з досведа свайго? Ну, у мяне не было магчымасці сустрэцца з Сергеем, пакуль яшчэ з задаваленнем сустрэнуся, калі на тое будзе ягонае жаданне і час ён знойдзе. Але што я мушу сказаць, што безумоўна PTSD, то бок посттравматычны сіндром ёсць у кожнага, то есть хто прайшоў праз все гэтыя выпрабаванні. У кагосьці можа быць больш лёгкай форме, у кагосьці больш цяжкой форме. Но у мяне ён быў в адносна лёгкай форме, і там, ну, тым не менш я взял паузу менавіта, каб зарыентавацца ў навакольным свеце. У Сергея я просто бачу по ягоных паводзінах, я, конечно, не психолог, там, не психотерапевт, але, ну, з майго пункту гледжання яго больш цяжкая форма. Вы адвокат, это яшчэ горш. Вы умееце глядзець на унутраныя чалавекі стан. Гэта частка нашай прафесіі, быць і психотерапевтам таксама часам, потому что людзей трэба супакоіць часам, так, і даць магчымасць адчуць себе, што называецца, нагамі на зямлі. Вось, но тым не менш, я бачу, што у Сергея вось гэта посттравматычны сіндром, ён у больш цяжкой форме, і я бы раю ему сапраўды папрацаваць з псіхолагам, з псіхатэрапеўтам дзеля того, каб аднавіцца. Ну і безумоўна взять паузу ніколі не зашкодзіць, нягледзячы на тое, што хочацца хутчэй уключыцца ва все гэтыя працэсы, асабліва што Сергей больш публічна заўсёды быў, чым я. Тым не менш, ну гэта, мне здаецца, была б добрая ідэя. Юрась, безумоўна, зараз тут мы з вами сустрэліся з нагоды вельмі важнай тэмы, ідэі, якую вы збіраецеся ажыццявіць, але ўсё ж таки, паколькі мы з вами пасля вашага вызвалення сустракаемся і гаворым увогуле ўпершыню, то я, хоць, можа быць, вам ужо і надакучыла гэтая тэма, хацеў бы трошки вярнуцца ў гісторыю, у 21 год, гісторыю вашага затрымання. Раскажыце ўвогуле, вот калі вот так реально праўду сказаць, ну вы ж зараз у бяспецы знаходзіцеся, змова была? Змова была, але все, як кажуць, д'ябал заўсёды ў дэталях. То бок змова ўзнікла ў той час, калі Іван Жураўскі, падпалкоўнік Іван Жураўскі, сустрэўся са мной і сказаў адкрытым тэкстам, што ён гатовы ўзначаліць дзяржаўны пераварот, што яму патрэбна палітычная праграма, яму патрэбна праграма зменаў Беларусі, то бок мы, маўляў, вайскоўцы, мы ведаем, як рабіць нашу справу, але мы не палітыкі, мы не ведаем, што рабіць далей. Безумоўна, гэты момант ўзнікае змова, але праблема ў тым, што на гэты момант, ужо згодна з дакументамі, якія бачыў у крымінальнай справе, Іван Жураўскі дзейнічаў у рамках аператыўнага эксперымента. Па законах любой краіны тое, што ён зрабіў, называецца правакацыя. Ён даваў падпіску, і такі дакумент існуе, пра тое, што ён не будзе падштурхоўваць аб'ект распрацоўкі, то бок Юрася Зянковіча, да нейкіх дзеянняў і дасць яму магчымасць адступіць і не парушаць закон. Тым не менш, ён актыўна падштурхоўваў мяне і актыўна спрыяў таму, каб у мяне стваралася ўяўленне пра тое, што змова ёсць ужо, што яна ўжо існуе. І ў гэты момант, паколькі гэта палітычная правакацыя, не палітычная, але паліцэйская правакацыя, такім чынам, згодна з законам любой краіны, у тым ліку Беларусі, адсутнічае склад злачынства, таму што гэта была не мая ініцыятыва, гэта была ініцыятыва Жураўскага. А можна я яшчэ трошку тады ў гісторыю паглыблюся? Чаму менавіта вас? Ну вот ён как бы у сістэме, ён ужо атрымаў заданне менавіта вас узяць у разработку, ці як вы патрапіліся яму? Настолькі глыбока мне не давалі знаёміцца з дакументамі, але я, безумоўна, адсачыў момант, калі гэта што з'явілася, і тут ёсць шмат пытанняў. Першым чалавекам, з якім я сустрэўся, быў Яўген Барановскі, на сённяшні дзень прэс-сакратар Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, якога да мяне вельмі актыўна падводзілі. Адзін з мой партнёр украінскі, даволі вядомы адвакат, уласна, чаму я і давяраў яму, мой партнёр в сэнсе бізнеса, безумоўна. Вось, і у мяне захавалася перапіска з ім, якая адбылася, калі не памыляюся, 10 жніўня 2020 года, ці 11, ну, дзесьці вось першы жнів пасля пачатку гэтых выступленняў, калі ён вельмі настойліў падштурхоўваў мяне, сустрэйся з Жэнем, гэта наш чалавек, ён свой па светапоглядзе, я думаю, вы знойдзеце з ім агульную мову, я думаю, што ты яму спадабаешся, абавязкова сустрэнься.
і ўжо спадар Барановскі, ён ужо, як пасля сказаў на следстве, ён уже пасля гэтай сустрэчы актыўна бегаў, раздаваў всім мой телефон, і наступная сустрэча была зноў-такі па рэкамендацыі ягонай, сустрэча з гэтым Іваном Жураўскім з генерального штаба. Вось. Так вот ну не выпадкова, то есть ён как бы праз аднаго чалавека выходзіў, ну можа быть не спецыяльна на вас, а можа і спецыяльна на вас, а можа на таго, хто можа будзе адпавядаць яго патрабаванням. Ну я думаю, что відаць аператыўныя распрацоўкі ішлі па розных каналах, тому что трэба было падрыхтаваць кансервы, па-першае, каб пужаць Лукашэнку КГБшнікамі. КГБшнікі рыхтавалі такія кансервы, па-другое, каб заслужыць пагоны, паказаць, што вось змова ёсць, то ты злобныя пазіцыянеры, яны рыхтуюць там ледзь не забойства коленькі. Вось, і таму я думаю, што распрацоўка магла ісці па некалькіх каналах. Ну канкрэтна, што называецца, я пабачыў тое, што хацелася пабачыць, што ў войску ёсць патрыёты, якія здольныя на такія чыны. Дарэчы, яшчэ раз падкрэслю, што гэта не выпадкова. Войску сапраўды ёсць патрыёты. Зараз вось калі апошні месяц я дасіджу ў амерыканцы, я ведаю ад іншых вязняў, якія сустракаліся, што сядзяць афіцэры 5-й брыгады спецназу Марынай Горцы, які рэальна рыхтавалі пераварот. Прынамсі, аднаго чалавека бачылі людзі, мне было запісана нават яго прозвішча, але з самой амерыканкі мне не далі вынесці ніякіх запісаў, на жаль. Таму я памятаю вайсковае званне капітан, але не памятаю прозвішча. Гэтыя людзі атрымалі цяжкія тэрміны, і яны зараз знаходзяцца ў калоніях. Пасля таго, як вы поверылі ў гісторыю гэтага Жураўскага, як далей развіваліся падзеі, як вы, ну, умоўна кажа, вы ці не вы вот фармавалі каманду, з кім можна было б вот гэтую тэму далей штурхаць? Ну, далей я выехаў 12 верасня ў Польшчу, таму што я адсіжваў 10 сутак у Мядзельскім ізалятары часовага ўтрымання. Вось з Жураўскім я сустрэўся яшчэ раз у Гародні, там якраз і прагучала вось гэта ягоная выразная прапанова, што ён гатовы ўзначаліць пераварот. Я яму перадаў першыя грошы, колькі там у мяне было в кішэні, калі не памыляюся, $200. Я паехаў у Польшчу, таму што ну я усведамляў, што ўжо магчымы крымінальны пераслед Беларусі. Вось там у мяне былі канфлікты з мядзельскімі міліцыянтамі. Вось, і каб быць бяспецай, паехаў у Польшу. Мы дамовіліся, што будзем на сувязі, і практычна ну, мінімум раз на тыдзень мы з ім сазваніваліся. Як пасля высветлілася, все размовы записываліся з Жураўскім. Вось, ён прасіў яшчэ грошаў увесь час, таму што ён гэта аргументаваў тым, што ён ездзіць па Беларусі, сустракаецца з іншымі афіцэрамі, рыхтуе змову, вось яму патрэбна там пэўныя выдаткі падарожныя там на рэстараны, на бары, там на лазні, там на ну не ведаю на што ён яшчэ там мог патраціць. Гэтыя грошы я перадаваў праз сваіх людзей у Беларусі, праз сістэму закладак, тайнікоў. Вось гэтыя грошы ён таксама все збіраў, все это дакументавалася. І разам з тым я разумеў, што адзін я гэты праект, то есть падрыхтоўку праграмы палітычных рэформаў не пацягну. Першы, да каго я звярнуўся, это Зміцер Шчыкельскі, мой даўні сябар. Далей мы звязаліся з Александром Федутам, ужо на траіх, што называецца, думалі. Вось. Ну, а бліжэй да Новага года мы зразумелі, што каманду трэба пашыраць, і таму быў створаны вось гэты Zoom, які пасля беларуская прапаганда выкарыстоўвала. Адкуль гэта крыніца, гэта мае асабістыя відэазапісы, таму што Жураўскі казаў, што не можа ўдзельнічаць у гэтых зумах, ну, зразумелая прычына, то есть калі паставіць нас на тое месца, то есть нельга падставляць чалавека, які знаходзіцца там, і больш таго, які ёсць ключавой фігурай всего этого проекта, так? Вось, і таму я гэты зум записываў і пасля скидываў гэта Жураўскаму дзеля таго, каб ён это глядзеў, як ён казаў, там кансультаваўся з іншымі хлопцамі. Вось, і уважліва это все слухаю. І гэта ёсць крыніца, то бок гэта відэазапісы беларускае тэлебачання і УНТ, мякка кажучы, скрала ў мяне, то бок яны паходзяць з нелегальнай крыніцы. І гэта будзе таксама адзін з трэкаў працэса судовага, таму што яны таксама павінны адказаць за парушэнне аўтарскіх правоў. Вось, і такім чынам наша каманда паступова пашыралася, у нас быў прыняты прынцып кансэнсус -1, калі мы кагосьці яшчэ прапануюць залучыць. Паступова она пашыралася, мы распрацоўвалі вось эту праграму на 5 гадоў. Сама ідэя вось гэтага так званага калектыўнага прэзідэнта з'явілася ў нас. Лукашенко у нас яе пасля таксама пазычыў і впісаў гэта, заважце, дарэчы, літаральна праз 2 тыдні з'явіўся гэты дэкрэт пра калектыўнага прэзідэнта ў выпадку забіцця яго, так?
Вось гэта не адзіная ідэя, якую у нас пазычыў, то бок это все вывучалася ў іх там і дакладалася на То есть яны фактычна у прамым эфіры за вами сачылі і нават зумы ваши праслухоўвалі. Ну яны атрымлівалі практычна в той же дзень гэты відэазапіс, так, і я просто бачу выразна, что это дакументавалася і ішло нават на стол да Лукашэнкі. А якім чынам? Вот у зуме удзельнічаюць, умоўна кажучы, там 34 чалавекі без гэтага Жураўскага. Якім чынам яны там далучаліся? А я ж тлумачу, то бок я записывал ты зум и передавал Журавскому. Так, потому что ён же сказал, что я не могу удзельнічаць, але дай послухаць, про что вы там говорили. Ну. Так, зразумела. Давайте ўсё ж таки до момента затрымання. Гэта Москва. І тут, безумоўна, мы вернемся ізноўку да гэтай тэзы. Я не ведаю, адкуль і чаму з'явілася у Макара ў галаве пасля гэтая ідэя, якую ён закінуў праз іншых нашых калег, што вы паехалі ў Москву пад гарантай Карач. Ён, дарэчы, потым гэтую ж тэзу паўтараў і ў нас у эфіры. Але што там было? І якое Карач мела дачыненне ці не мела дачынення ўвогуле да вот гэтай ўсёй сітуацыі? Караш не была сябрам нашай каманды, хаця было прынята калектыўнае рашэнне яе залучыць. Я спрабаваў з ёй праводзіць перамовы, гэта было маё рашэнне, якое пасля даклаў, што называецца, всім астатнім. Яны падтрымалі гэта маё рашэнне, што Караш все ж таки не залучаць. Таму за Караш вогуле ніякім месцам не ўдзельнічала гэтым. А наконт таго, адкуль з'явілася ідэя маёй паездкі ў Маскву пад гарантай Караш, а спытайцеся ў Макара. Я думаю, што зараз ён зусім інакш адкажа на гэтае пытанне, тым больш, што я ўжо на волі, я магу, калі ён схлусіць, я магу сказаць, як было насамрэч. А як было насамрэч? А спытайцеся ў Макара, паглядзім на яго рэакцыю, мне самому цікава. Ну, пры нагодзе, безумоўна, спытаемся. Наколькі для вас нечакана было тое, што вот адбылося ў Маскве? Поўная нечаканасць. Значыць, адзінае, што я мушу сказаць, што увечары 10 красавіка 21 года, калі я ехаў по Москве, я не быў да таго ў Москве, мабыць, гады 2,5-3. У мяне быў нейкі такі званочак галаве, калі я пабачыў вось гэты вельмі агрэсіўныя більборды. Месседж тады ўжо на той час даносіўся, што Расія гэта імперыя, яна мусіць супрацьстаяць Амерыцы, і мы Амерыку парвем на шматкі. Ось, і такія більборды былі па ўсёй Москве. І мне штосьці тады такі званочак прагушаў у галаве, што штосьці надта агрэсіўна гэта, тому што 2,5-3 гады таму такога не было. Вось. Але сама сустрэча ў гэтым рэстаране, не будзем рабіць яму рэкляму бясплатную, вось, адбывалася дастаткова прыязнай атмасферы. І пасля мы з Александром Иосифовичем Федутам выйшлі на вонкі. І я спытаўся, что вы думаете, Александр Иосифович? Он сказал: Юрась, по-моему, гэта сур'ёзныя хлопцы, і мы павінны з імі мець далей справу. Літаральна праз 15-20 хвілін мы абодва былі затрыманыя в Москве. То бок не толькі я купіўся. Александр Иосифович, які пры гэтым прысутнічаў, ён таксама купіўся. Вось, то бок яны добра гралі сваю ролю, і тут я мушу сказаць камплімент КДБ, што аператыўную распрацоўку яны правялі выдатна. То есть іншая справа, што пэўны стратэгічны рэч яны не дапралічылі, но але гэта ўжо іх праблема далейшым. Дарэчы, вы пасля з Федутай размаўлялі, вот атрымліваецца 15 хвілінаў таму ён сказаў, што гэтым хлопцам можна давяраць, потым затрыманне, і вот якае асэнсаванне было, якое не было, як так склалася, як можна было так, ну как бы так пракалоцца? Ведаеце, Зміцер, я пра гэта думаў і мучыўся гэтымі першымі днямі у камеры. То вось я аналізаваў, дзе ж пракол, потому что я сабе уяўляў, што сапраўды за мяне я падставіў десяткі людзей, потому что я уяўляў, што сапраўды змова войску існуе. Вось, все стало на свае месцы, калі выступіў Лукашенко, які сказаў, што вось гэтыя мерзотнікі хацелі тут здзейсніць пераварот, але там в самым сярэдзіне перавароту быў наш чалавек. Вось, ён з самого моманту всю інфармацыю дакладаў, ён патрыёт, ён герой. Ну і тут все стало на свае месцы. То бок я уже на наступны дзень літаральна в размове са следчым кажу: слухайце, выбачайце, але нават па вашых беларускіх законах у вас все разваливаецца, потому что была выразная правакацыя, вы гэта цудоўна ведаеце, калі вы слухали запісы, што ініцыятыва-то паходзіла ад Жураўскага і што складу злачынства няма. Іншая справа, што мяне падвёў уже мой крышачку замерыканізаваны менталітэт,
Таму што пражыўшы ўжо столькі гадоў в Амерыцы і працуючы ў юрыдычнай сістэме Злучаных Штатаў, я не ўяўляў, што паліцыя можа дзейнічаць з такімі бруднымі метадамі, больш таго, пасля на чорнае гаварыць белае. Зараз я крышачку інакш это все ўспрымаю, безумоўна, але на той момант сапраўды гэта была пэўная ўжо такая ментальная памылка была здзейсненая. А увогуле, што у Расіі могуць затрымаць там з мешком на галаве, умоўна кажучы, вывезці ў Беларусь. Наколькі гэта ўсё ж таки для вас, які не амерыканец, а ведае рэчаіснасць беларускую сувязі з Расіяй шчыльныя, наколькі гэта было ўсё ж таки нечакана? Я хочу тут падзячыць Дмітрию Шчыгельскаму, які не толькі як партнёр па ўсім гэтым праекце дзейнічаў, але таксама і як псіхатэрапеўт і псіхіятр, ён мяне вельмі моцна падрыхтаваў да таго, што далей адбылося. І калі я нават ехаў уже в Хьюстоне в аэрапорт, і у нас был апошні тэлефонны созвон з Дмітрыем да таго, як я паехаў в Москву, ён прагучала выразныя фразы. Ягоная, на жаль, жонка моя гэта пачула, але было як было, кажа: Юрась, калі раптам цябе скруцяць і павезуць в лес, кажа, ты мусіш разумець, што размова скончыцца кулей. Кажа, і герояў не бывае. То есть катуюсь всіх, і все гавораць то, што трэба. Кажа, калі што, валі все на мяне. Вось, власна, я на следстве пасля, калі пэўныя рэчы не хацеў гаварыць, я просто казаў, а гэта не я, это Шчыгельскі, это ягоная сфера адказнасці. Вось, і безумоўна, я вельмі удзячны яму за такую псіхалагічную падрыхтоўку. То бок мы разумелі, на што мы ідзем, мы разумелі, што правал магчымы, і што рызыкуем мы не столькі свабоды, колькі галавой. То бок, калі б змова была рэальная, яна была праскрытая, я нават не сомневаюся, што вынік быў бы зусім іншым. То бок не турма была, сапраўды была б куля просто в галаву. Таму што, все мы ведаем, хто такі Лукашенко і наколькі ён сваімі сінімі пальцамі трымаецца за пасаду. То бок для яго ў гэтым сэнсе забіць чалавека гэта ввогуле не ёсць праблема. Іншая справа, што ён пралічвае пэўны палітычны наступства, але калі на шалі вагаў будзе стаяць ягоная ўлада, ён будзе забіваць. Вось, дарэчы, з Дмітром Шчыгельскім сапраўды цікавая сітуацыя, таму што там чулі, што вашыя словы, чулі, што вот там вы там на Шчыгельскага там нешта там ківалі, і пайшло такое меркаванне, што Шчыгельскі у пэўным сэнсе падставіў усіх там і Зянковіча ў першую чаргу, але і ўсю каманду змоўшчыкаў. Там адсядзеўся, там недзе падставіў. Насамрэч, аказваецца, ён так рыхтаваў і ў пэўным сэнсе вот гэты маральны тады ціск, удар узяў на сябе. Безумоўна. Больш таго, Дмітрый па неафіцыйных каналах рабіў КДБшнікам прапанову, што ён згодны прыехаць у Менск і здацца пры ўмове, што всіх астатніх адпусцяць. Вось, так што насамрэч ягоная роля была пазітыўная. Больш таго, там ён яшчэ ў шмат такіх рэчах дапамагаў, але гэта ўжо так менш публічна падчас адсідкі, то есть я выразна адчуваў ягоную дапамогу за кратамі. То бок Дмітрый сапраўды гэтай сітуацыі быў выдатны сябар і герой. Але вот чамусьці не вядуцца на такія прапановы, тому что это ж не одна прапанова. У свой час тут у нас, седзячы ў студыі, Павел Усаў сказаў, што я гатовы паехаць, калі там вызваляць пэўную колькасць палітвязняў лукашысты. Ніякай прапановы не прыйшло. Лябедзька прапаноўваў паехаць замест сына свайго, таксама сесці, ніякага адказу. Шчыгельскі, вот, оказывается, прапаноўваю, я так разумею, таксама ніякага адказу не атрымаў, там гарантаванага, што давай прыязджай, а тваіх там этих самых паплечнікаў выпусцім. Менавіта што гарантаванага адказу. А так, калі мы гэта абмяркоўвалі з кіраўніком следчай групы, ён кажа, так нехай прыязджае. Я кажу, так, гаранты ідзе, што вы яго не кінеце. Там паглядзім. Вы же взрослый человек, вы все понимаете. Безумоўна, ўсё разумеем, што лукашэнкаўскім карнікам верыць ніколі нельга. Абсолютно так. Асабліва тым, хто імі кіруе, то бок самай верхушцы Лукашенко, Церцель, трэба быць вельмі наіўным, каб верыць іхнім абяцанням. Дарэчы, калі вы умоўна, как это называліся, там пайшлі на супрацу са следчымі органамі, асабіста я, ведаючы вось гэты ізраільскі прынцып, адразу сказаў, правильно робіць. Таму што ў дадзенай сітуацыі, як кажуць ізраільцяне, трэба ратаваць сябе, неважна якім чынам. Але тое, што вы атрымалі па выніку прысуд большы, чым усе астатнія, наколькі гэта для вас было нечаканасцю? Ведаеце, я думаю, што вялікай нечаканасцю это не было. То бок я разумеў, што будзе жестачайшы прысуд, тым больш, што зацвярджаў, наколькі я разумею, прысуд асабіста Лукашенко.
Вось іншая справа, што мы тады з адвакатам разважалі так. Окей, ясна, што больш за 12 гадоў не дадуць. Там ад 8 до 12 санкцыі. Вось разам з тым прапануйце ісці на супрацу. Все дадзеныя ў следства ёсць. То есть вся інфармацыя цалкам з самай першай сустрэчы, у іх все распісана, власна, нічога новага мы тут дадаць не можам, апроч некаторых там дробных дэталей, якія не прынцыповыя. Власна, што мы губляем? Ну, у горшым выпадку мы атрымаем столькі ж, колькі не ідучы на гэту дамову. У лепшым выпадку мы атрымаем 6 гадоў замест 12. Ну, таму мы прынялі такое рашэнне, я асабіста прымаў рашэнне, але пасля размовы з адвакатам, што, як той казаў, паможа, не пашкодзіць. То бок, хаваць няма чаго, а выйграць што-небудзь можна. Безумоўна, тое, што зрабіла следства, гэта было полное кідалава, і адвакат пасля суда сказаў, што ён больш нікому не будзе сваіх кліентаў раіць падпісваць дасудовае пагадненне, таму што яны як зрабілі, яны в апошні дзень следства, як это часта, я пасля уже паглядзеў на прыкладзе іншых людзей, што это звычайная практыка беларускага следства. В апошні дзень следства яны апроч асноўнага абвінавачвання дакідваюць яшчэ артыкулы. Мне будуць дакінуты яшчэ 3 артыкулы. Ну і пасля суддзя, так, ён па кожным артыкуле фармальна даў палову ад максімальнага тэрміна і метадам частковага складання пакарання вывеў гэты агульны тэрмін 11 гадоў. То есть фармальна яны нібыта слова стрымалі, але фактычна атрымліваецца проста кідалова. Да, і гэта ўжо не першая гісторыя з такім кідалавым. Юрась, вы ж чалавек не наіўны у тым сэнсе, што вы у палітычнай, так сказать, актыўнасці ў беларускай здаўна, з маладосці, сябра партыі БНФ свой час і гэтак далей. Вы ведалі, як эта сістэма працуе і што яна нікому не ідзе на сустрач палёгкі не дае. Калі вы аб'яўлялі галадоўку, на што вы разлічвалі? А калі я аб'яўляў галадоўку, я сказаў начальству тэрэўнаму вельмі проста: вызваляйце. Таму што КДБшнікі гаварылі, што доўга ты сапраўды сядзець не будзеш, таму што амерыканскі пашпарт, і, безумоўна, ты каштоўная фігура для абмена. Вось, і што як толькі будзе магчымасць абмена, мы цябе выстаўляем, што называецца, на абмен. Таму у пэўным сэнсе пасля таго, як мяне ўжо закатавалі, задратавалі з гэтымі адзіночкамі і шызо, я проста, што называецца, псіхануў, сказаў: вызваляйце. Начальство прыходзіла, начальнік турмы прыходзіў, пытаўся: чаго ты хочаш? Кажу: вызвалення. Кажу: так мы на гэта не можам уплываць. Кажу: так берыце, тэлефануйце таму, хто можа на гэта ўплываць, вырашайце пытанне. Не, але што ты хочаш в побытавым плане? Я казаў заўсёды такой фразай, адказваў: ведаеце што, тое, што важна, вы все равно не вырашыце. А дробныя побытавыя дробязі я перажыву. То бок, калі ты уже знаходзішся в ШИЗО, в турме, на турэмным рэжыме, уже далей падаць няма куды. То я разумеў, што біць яны не будуць, таму што я уже адчуваў, бачыў, што ёсць выразны загад, не дай Боже пальцам крынеце яго. Вось, і таму, што называецца, я мог сябе паводзіць дастаткова нахабна. І я сябе паводзіў нахабна з імі, сапраўды. Я казаў, што дакладайце свайму начальству, вырашайце пытанне. Больш мяне нічога не хвалюе. А чаго ты добіваешься галадоўкай? Кажу: вызвалення. І што ты сур'ёз думаеш, што ты за галадоўкай тут даб'ешся? Кажу: не ведаю, паглядзім. Прынамсі дакладайце па сваёй інстанцыі наверх. Калі казаць пра апроч вось гэтых здзекаў, тартураў, якія хай там не збіццё канкрэтнае, але ўсё ж такі ШИЗО там і ўсё астатняе, што яшчэ там адметнага было падчас вашага знаходжання? Можа быць, што вас самога шакавала? Можа быць, з кім адметным сустрэліся, атрымалася перагаварыць, каго бачылі? Бачыў я вельмі мала каго, таму што у турме Магілёўскай у іх такое правіла, што больш за аднаго чалавека палітычна в камеры быць не павінна. Яны стараюцца пресекаць любую камунікацыю. То есть у меня был эпізод, калі праз сценку ад мяне сидзеў Вайцехович, які на Гайдукевіча пакушаўся. І мы, паколькі сценкі не надта тоўстыя, асабліва там, дзе розетка да розеткі прымакае, там яны зусім тоненькія, то праз розеткі можна перамаўляцца. Але перамаўляцца нам удалося літаральна там некалькі дзён, таму што, відаць, турэмнае начальство прасекло гэту фішку, і Вайцеховіча перавялі в іншую камеру.
Што яшчэ было, значыць, я бачыў некаторыя дакументы, які ці то выпадкова, ці то амаль выпадкова мне засведчвалі супрацоўнікі турмы, і я бачыў людзей, якія знаходзіліся там. Дакладна ведаю, што Владзімир Мацкевіч знаходзіцца там. Дакладна ведаю, што яго праблема сур'ёзна са здароўем. Удалося перасекчыся і паразмаўляць з Александром Ерашуком. Неяк выпадкова нас паставілі пад стенку, што называецца, падчас канваявання, і нам удалося хвілінаў 5 перагаварыць. Вось. Я чуў таксама ад канвойных прозвішча Бабарыка. Я доўга сумняваўся, які гэта Бабарыка на Магілёве, ну, але зараз так супастаўляючы, хутчэй за ўсё вядзецца пра Бабарыку старэйшага, што ён таксама знаходзіўся год таму на Магілёўскай турме. Вось, таму што там ёсць такая працэдура з раніцы, калі адбываецца абыход, так званы карпусны, начальнік карпуснога аддзялення, павінен тэлефанавацца начальству, паведаміць, колькі чалавек сядзіць в ШИЗО, колькі сядзіць в адзіночках, і пералічыць всіх па імёнах. І паколькі моя камера была побач з ягоным кабінетам, а размаўляць ён любіў дастаткова гучна, я чуў прозвішча, які ён называў. Вось, хто яшчэ? Наколькі я ведаю, Пальча знаходзіцца там. Знаходзіцца там, по-моему, Анджей Падшобат там знаходзіцца. Я магу памыляцца, але мне здаецца, што ён там. Знаходзіцца, нагадайце прозвішча, у меня все яшчэ дзейнічае это турэмная амнезія, так звана, калі просто рэчы забываеш, гэта афіцер генерального штаба, які зліў інфармацыю нехце. Таксама выскочыла з галавы. Капітан, простае прозвішча його такое. Ну, мы зразумелі. Ён таксама на Магілёве знаходзіцца. Так. То бок я перасякаўся непасрэдна толькі з Ерашуком, але і з Вацлавам Арэшкам, але гэта калі яшчэ ў рэжыме СІЗО знаходзіўся, слідчага изолятора. Вось, але прозвішча чуў шмат каго. Афнагель таксама знаходзіцца на Магілёве. Так. Да, такая плотная канцэнтрацыя сапраўдных патрыётаў Беларусі і сапраўдных людзей. Юрась, калі, давайте, можа быць, ужо закрываючы эту тэму, тут, я так разумею, гаварыць можна шмат, але і часу няма, і трэба нешта пакінуць для наступных эфіраў. Калі казаць пра вось гэтае відэо, вам канкрэтна расказалі, што яны хочуць, што ад вас чакаюцца, што вам трэба гаварыць? За дзень да таго мы прапрацоўвалі прабачце, калі ласка, за дзень да таго мы прапрацоўвалі з следчым і з так званым журналістам, які гэта все здымаў, пра што будзе гаворка. Пэўныя тэзісы мне даводзіліся, але в адрозненне ад Васі Верамейчыка мне в пэўнай ступені я мог гандлявацца. Што я буду гаварыць, чаго я гаварыць не буду. Найбольш прыніжальныя рэчы я стараўся абысці гэта так ці інакш. Напрыклад, што яны вот такого прыніжальнага хацелі ад вас пачуць? Каб я не нагаворваў, не накідываў прапагандзе, напрыклад, на канфлікты з іншымі дзеячамі беларускай апазіцыі. То есть, каб я не называў там, не сварыў Святлану Ціхановскую моцна. То есть, я гэта стараўся ад гэта дыстанцавацца, таму што я разумеў, што это правакацыя, і гэта будзе выкарыстана. То есть, яны патрабавалі, каб вы там накідывалі на... Яны хацелі, каб гэта прагучала, так. Што вось, паглядзіце, Ціхановскую нават за кратаў вязні крытыкуюць. Я гэта сказаў, што я гэта гаварыць не буду. Вось. З Васем Верамейчыкам просто бачыў, калі ён прыехаў пасля гэтых здымкаў, дзе там в рэстаране, якім таксама здымалі яго. Ну, его просто были ссадины на лобе, як ён сказал, что пэўныя рэчы он таксама не хацеў агучваць, его просто вывели в туалет і патлумачылі ему, что не мае права адмаўляцца гаварыць штосьці, фізічна патлумачылі. Вось, са мной такого не рабілася, і да пэўнай ступені я мог таргавацца, што гаварыць, што не гаварыць. Але асноўны сцэнар, безумоўна, пісаў следчы разам з гэтым так званым журналістам. Закрываючы гэтую тэму, вы калі некалькі разоў, калі ўзгадывалі ўсё ж таки, што рыхтуюць вас да вызвалення, вы ўжылі слова «абмен». Ці ведаеце вы, што амерыканцы ў абмен на вас аддалі? Канкрэтна ў гэтай сітуацыі гэта было для мяне сюрпрызам. Амерыканцы не аддалі нічога, апроч магчымасці Лукашэнку паціснуць руку асобе блізкай да прэзідэнта Трампа. Наколькі я ведаю, магчыма, там штосьці закулуарнае было, але я, прынамсі, пра гэта нічога не чуў.
Але вось пра тое, што для Лукашэнкі вельмі важна сустракацца з людзьмі блізкімі да Трампа, а калі б асабіста Трамп прыехаў з ім сустрэўся, гэта ўвогуле бы там думаю, што аддаў бы некалькі соцень, калі не все 1200 палізняволеных. Вось, то гэтага ён дабіваецца. Другі тэзіс, які вельмі выразна гучаў сярод супрацоўнікаў дзяржаўнага дэпартамента, Лукашенко баіцца Трампа. То бок постаць Трампа сапраўды з'яўляецца пагрозлівай для дыктатараў, такіх як Лукашенко, і гэта амерыканцы адчуваюць, і шчыра кажучы, мушу сказаць, што яны грэбуюць Лукашенкам. І для іх гэта сапраўды цяжкая праца з ім сустракацца і размаўляць. Давайте звернемся ўсё ж таки да адной з асноўных тэмаў нашай сустрэчы, і я так разумею, што адна з асноўных тэмаў вашага візіту ў Варшаву. Вы хочаце прыцягнуць да адказнасці тых людзей, з-за якіх вы згубілі 4 гады жыцця. Як это вы плануеце зрабіць? Ну, мой прыезд в Варшаву не ёсць мэтай, просто тут, паколькі тут вялікі асяродак беларускай эміграцыі, палітычнай эміграцыі, я вырашыў публічную кампанію распачаць з Варшавы. І публічная кампанія, власна, стартуе ў панядзелак, 18-го, з прэс-канферэнцыі, якая адбудзецца ў Беларускім доме. І пэўныя рэчы я бы хацеў захаваць да прэс-канферэнцыі. Ну да, то есть што ўжо можна, да, але давайте вот мы зробім, анансуем сапраўды зараз яшчэ раз. 18 жніўня о 13 гадзіне, калі я не памыляюся, беларускі дом у Варшаве, гэта Крынічна 6, да, можна зарэгістравацца і патрапіць на прэс-канферэнцыю Юрася Зяньковіча, дзе ён раскажа пра сваю ідэю прыцягнуць да адказнасці лукашыстаў за тыя дзеянні супраць яго, але і не супраць яго. То есть як это вам бачыцца, вот все ж таки працэдура? Вы адвакат, юрыст, як вы хочаце это зрабіць? Значит, насамрэч, эта ідэя мне прыйшла, мабыць, на 3-ці на 4-й дзень знаходжання ў амерыканца. І я, што называецца, тролліў КГБшнікаў і супрацоўнікаў дэпартамента выканання пакаранняў все 4 гады гэтым. Казаў, што хлопцы, вы не думаеце, што адказваць прыйдзецца? Казалі, ну мы в Беларусі, што вы нам зробіце? Я кажу, ну калі вы в Беларусі вы так кажаце, то мушу вам сказаць, што вы краіна непужаных ідыётаў. Потому что за вас яшчэ пакуль як за таго неулавімого Джо, чаму такі неулавіма, бо нікому не патрэбны. За вас просто яшчэ ніколі не браліся. Кажу, я вам скажу, што я ведаю, як такія рэчы рабіць. Я чытаў яшчэ на волі пэўныя судовыя справы, прыватнасці супраць Ірана, супраць Венесуэлы. Іран заплаціў ўжо некалькі мільярдаў даляраў кампенсацыі людзям, якія прайшлі праз іранскія турмы. Грошы гэтыя паходзяць з арыштаваных актываў Ірана в Злучаных Штатах. І працэсы гэта ідуць увесь час. І супраць Ірана, і супраць Венесуэлы. Але ёсць адзін нюанс. Іран афіцыйна прызнана дзяржава, якая падтрымлівае тэрарызм. Беларусь пакуль не прызнаная. Але з майго пункту гледжання пэўныя пазнакі тэрарыстычнай дзейнасці ў дзеяннях беларускіх уладаў існуюць. Прыватнасці выкрадання мяне Александра Иосифовича Федуты на тэрыторыі трэцяй дзяржавы, трэцяй краіны, гэта ёсць прыкмета тэрарыстычнай дзейнасці. Прыватнасці масавае запужванне людзей в турмах, масавае катаванне людзей в турмах, гэта ёсць прыкметы тэрарыстычнай дзейнасці. Таму што такое тэрарызм? Гэта пэўныя рэпрэсіўныя дзеянні, звязаныя з гвалтам, накіраваны на запужванне грамадства. Лукашысты самі ўжываюць гэту тэрміналогію ў дачыненні да апазіцыянераў, то есть які ўжываюць, што называецца, не толькі мірныя пратэсты, але і сілавыя дзеянні ідуць, яны гэта ўжываюць, кажуць, што гэта ідзе з мэтай запужвання грамадства і часткі грамадства, в прыватнасці службовых асобаў. Ну, выбачайце, спадарове, тады і вы заходзіце на эстакаду, таму што вы займаецеся тым самым, вы запужваеце як мінімум частку грамадства, а можа і ўсё грамадства. Вось. І я збіраюся даказваць в амерыканскім судзе, што Беларусь не павінна карыстацца суверенным імунітэтам. По законе FSIA краіну нельга судзіць в амерыканскіх судах за выключэннем, шэраг выключэнняў, адзін з выключэнняў гэта тэрарыстычная дзейнасць. То есть в гэтым выпадку дзяржава губляе імунітэт, і яна можа быць адкажацца в амерыканскіх судах. Вось. І гэта агульны кірунак. А ўжо хто там будзе паймённа і гэтак далей, і якія сумы там будуць фігураваць, мы пра гэта пагаворым в панядзелак.
Але я просто удакладнюся, размова ідзе пра прыцягненне дзяржавы да адказнасці, ці ўсё ж таки ёсць магчымасць канкрэтнага чалавека прыцягнуць да адказнасці? Канкрэтна чалавека нават лягчэй прыцягнуць да адказнасці. Гэта традыцыйны спосаб абыхода дзяржаўнага імунітэта ў судовай практыцы ў Злучаных Штатах. Дарэчы, зараз в гэтыя дні уже не першы год ідзе працэс Функ і Зельцер супраць Белнафтахіма. Калі памятаеце адваката Зельцера з Каліфорніі, які быў выкрадзены, прывезены в Беларусь і там пасажаны ў турму, яго вызвалілі амерыканцы, ён падаў в суд на Белнафтахім як на дзяржаўнае прадпрыемства. І ў гэтым сэнсе ён даказвае, што гэта дзяржаўнае прадпрыемства, яно павінна адказваць за дзеянне беларускай дзяржавы. Вось. І ўжо прайшло, там ідуць такія працэдурныя манёвры вельмі выразныя. То есть Белнафтахім сказаў, што мы дзяржаўная ўласнасць, а значыць мы частка дзяржавы, а значыць мы маем права на дзяржаўны суверэнітэт, на што суды ажно да Верховного суда США сказалі: так, вы дзяржаўная ўласнасць, так, вы дзяржава, і вы не маеце права на суверэнны імунітэт. Вы будзеце адказваць за дзеянне беларускай дзяржавы в амерыканскім судзе. І гэта стварае вельмі важны прэцэдэнт судовы. Вось. І будзе яшчэ некалькі такіх працэдурных момантаў. Я буду судзіць як дзяржаву, дзяржаўныя органы, так буду судзіць і канкрэтных асобаў. Спіс у мяне падрыхтаваны, гэта на сённяшні дзень это больш 40 асобаў, і гэта яшчэ не ўсё, не поўны спіс. Юрась, просто як адвакат, як юрыст, мне патлумачце, можа быць не ў прывязку к канкрэтным людзям, на якіх вы хочаце там падаваць, а агулам. Вот шмат размоваў, латушка пушыць гэтую тэму, там Гаага, Лукашенко, крымінальны суд у Гаазе і гэтак далей. Ну і кажуць яму, не тое, што Лукашенку прывязуць у Гаагу і ён там прадстане перад судом, гэта нерэальна. У дадзенай сітуацыі, калі вот браць вот гэтую сістэму амерыканскую, на якую вы спасылаецеся, ці рэальна там нейкага чыноўніка, зладзея, там нейкага чалавека, тады вот як? Яго можна прывесці ў амерыканскі суд і пасадзіць, там, я не ведаю, на лаву падсудных, ці як это можа выглядаць? Зміцер, глядзіце, значит, давайте так, як я вось Алесю Залеўскому таксама тлумачыў в эфіры, просто там было менш часу падрабязна патлумачыць. Значит, ёсць паняцце крымінальна-правовой адказнасці і ёсць паняцце цывільна-правовой адказнасці. То есть гэта два розных трэкі. Не абавязкова чалавек, які прыцягнуты да крымінальнай адказнасці, будзе адказваць, што называецца ўласнай кішэні ў рамках цывільна-правовых адносінаў. І разам з тым таксама не абавязкова, што чалавек, які адказвае сваёй кішэнню і плаціць кампенсацыю за свае неправільныя, так мовячы, паводзіны, не заўсёды несе крымінальную адказнасць, таму што шмат якія рэчы з'яўляюцца цывільна-правовой адказнасцю, напрыклад, парушэнне кантракта. Так? Гэта цывільна-правовая адказнасць, але гэта не ёсць злачынства. Это розныя трэкі. В беларускай сістэме існуе такі інстытут, як цывільная адказнасць в рамках крымінальнага працэса, калі адначасова судзяць і як крымінальнага злачынцу, і адначасова прысуджваюць выплаціць кампенсацыю. Ось. В Амерыцы па амерыканскім заканадаўству гэта два трэкі разведзены цалкам. То есть в рамках крымінальнага працэса нельга ўзбуджаць цывільны іск. Калі ты лічыш, што гэта чалавек табе яшчэ і грошы павінен заплаціць, прабачце, тады трэба ўзбуджаць асобную справу і ісці в цывільны суд. Гаага – гэта крымінальна-правовы трэк. Гэта правільна. Людзі павінны несці крымінальную адказнасць за свае дзеянні, калі ёсць там прыкметы злачынства. Але я хочу нагадаць вядомую цытату з кніжкі «Колькі бочак кітовага тлушчу дасць табе помста, капітан Мобі Дік». Колькі мы грошаў канкрэтных атрымаем ад таго, што хтосьці пойдзе ў турму. А грошы, выбачайце, для людзей, якія пацярпелі, добра, у мяне за плечыма стаіць магутная дзяржава, якая дапамагла мне, у мяне за плечыма стаіць сям'я, якая мяне чакала, і мне было адносна лёгка адаптавацца наноў у рэаліях замежжа. Але ёсць людзі, якія прыязджаюць голыя босыя в Польшу, в Літву, без ведання мовы, без ведання культуры. І ім, я думаю, грошы будуць не в апошнюю чаргу патрэбныя. І я лічу, што людзі, які робяць тое, што не робяць Беларусі, яны павінны за гэта плаціць не толькі свае свабоды, але і сваю кішэню. Яны зарабляюць, яны атрымліваюць канкрэтную карысць матэрыяльную ад рэжыма, яны атрымліваюць заробкі, яны атрымліваюць прэміі, яны атрымліваюць там кватэры, маёмасць пэўную.
і яны павінны гэту маёмасць як мінімум падзяліцца з тымі, каго яны катавалі. Але якім чынам гэта можна зрабіць праз амерыканскі суд? Сядзіць які-нибудь, умоўна кажучы, там капітан, палкоўнік у Мінску, я не ведаю, у Жданові, у гэтых самых, у Жодзіна, там ці яшчэ дзе-небудзь, там Зяньковіч падаў на яго суд у ЗША, а той сядзіць пакурвае ў сваіх Жодзінах і говорит: а ты мяне дастань. Окей, гэты адказ амерыканскай юстыцыі гаворыць так: калі чалавек паінфармаваны пра тое, што выклікае в суд, ён не з'яўляецца в суд, значыць ён зусім згодны. Гэта называецца default judgment. Тады суддзя просто чытае іск, калі там все нормально распісана, то есть сапраўды ёсць склад парушэння, ніхто это не аспрэчвае, ён задавальняе все іскавыя патрабаванні. Ну, выставіў амерыканскі суд яму нейкія патрабаванні. Той сядзіць сабе ў Беларусі і кажа, і беларускі рэжым кажа: а мы не прызнаем гэта ўсё, і я не там, і гэты палкоўнік кажа: і я не прызнаю. І што, шэрыфа прышлі у Жодзіна да яму амерыканская дзяржава? Ёсць маёмасць арыштаваная в Злучаных Штатах, ёсць маёмасць арыштаваная в Еўропе, якая належыць беларускай дзяржаве. Гэта яшчэ асобная праблема, але яна вырашальная. У выпадку Ірана все гэты мільярды даляраў, які выплачаны ахвярам, выплачаны менавіта з арыштаванай маёмасці. Гэтую праблему можна вырашыць і просто накласці спагнанне на тую маёмасць, якая арыштаваная, на тыя актывы, якія арыштаваны в Еўропе і в Злучаных Штатах. Гэта вось, да, такі варыянт, да, ты не дастанеш канкрэтнага палкоўніка умоўнага там, ці там, я не ведаю, там якога-нибудь як там, якую пасаду Бычак займае, які там начальнік следчого управління КДБ Республікі Беларусь. А вы калі про яго казалі яшчэ і сябручок мой, оказывается, так вот мяне, это вы так умоўна сказали, там сябручок, ці у тым яшчэ жыцці мелі нейкія зім адной? Ну ён так радасна мяне сустракаў 11 красавіка 21 года, такі задаволены быў, так першым мяне сустрэў, што называецца, першым правёў са мной паўафіцыйны такі допыт, што, ну, я лічу, што мы сябры, так, спадар Бычак. І такім чынам вот канкрэтных гэтых людзей, скажем, і іх маёмасці не дастаць, але гэта можа быць кампенсавана праз арыштаваную за мяжой маёмасць дзяржавы. Ведаеце, Зміцер, я прыадкрыю крышачку карты, таму што я гэта гаварыў і гэтым спадарам таксама. І асабістую маёмасць вашу дастаць можна. Я не буду гаварыць як, каб вы не былі падрыхтаваны на гэта, але як я вам казаў выразна, спадарства, вы краіна непужаных ідыётаў. Вамі ніхто пакуль не займаўся. Я буду першы, хто пройдзе гэты шлях, і я пакажу іншым, як рабіць арышт вашай прыватнай маёмасці. Вы пойдзеце по міру за тое, што вы робіце. Такім чынам, вы не проста хочаце как бы холодное блюдо мести спажыць, але і как бы показаць іншым магчымасці гэтую вот шлях, як вы кажаце. Абсолютно так. В судовой сістэме Злучаных Штатаў існуе паняцце як класавы іск. То бок, калі у шэрагу людзей аднатыповыя іскі, нам не трэба кожны раз праводзіць працэс. Мы фармуем так званы клас ісцоў і падаем масавы іск супраць адказчыка. І гэта даволі распаўсюджаная практыка ў Злучаных Штатах. То бок, калі я прайду гэты шлях, мы зможам стварыць такі клас ісцоў пацярпелых ад рэжыму Лукашэнкі і падаць масавы іск. Дарэчы, найбольш тыповы прыклад класавага іска Злучаных Штатаў — гэта выплаты Германіі вязням концлагераў і выплаты Германіі ахвярам Галакоста. І гэта гісторыя пачыналася як класавы іск у Злучаных Штатах. І ўрад Германіі заключыў пазасудовую дамову, што давайте-ка мы, каб не нарвацца на шматмільярдныя іскі па суду, давайте-ка мы з вами дамовімся просто, што мы заплацім фіксаваную суму всім ахвярам. І ўсе гэты выплаты яны ішлі ў рамках заключанага пагаднення в рамках цывільнага іска в Злучаных Штатах, які был падаваўся першапачаткова. Но мы маем вялізную колькасць людзей са сведчаннямі, з прысудамі, з пацверджанымі на захадзе ось гэтымі іх справамі ў тым, што яны былі пераследаваныя лукашэнкаўскім рэжымам. То есть фактычна ужо мы маем вялізную колькасць там сотні тысячы людзей, якія могуць паўдзельнічаць вось у гэтым масавым звароце, як кажаце. Абсолютно так, абсолютно так. І гэта ёсць моя стратэгічная мэта. Я хочу паказаць іншым людзям шлях, якім чынам з гэтай улады дабівацца кампенсацыі за все пакуты. Не забывайма яшчэ пра адну вельмі вялікую групу, пра якую вельмі мала гавораць у сродках масавай інфармацыі. Гэта бізнесоўцы, якіх сажаюць в турму
і пасля гаворыць: а давай-ка, хлопча, ты по артыкуле 88 прым. 1 заплаці там шкоду, якую мы табе налічым, і мы отпустим не толькі тебе, але і закладнікаў, якіх мы взяли в рамках твоей справы, потому что арыштоўваюцца і семейнікі, арыштоўваюцца і супрацоўнікі кампанію, якія працавалі на гэтых бізнесоўцаў, і людзі плацяць сапраўды вялікія мільёны. Гаспадарства гэтыя мільёны можна спагнаць назад, і нават в некалькі крат больш, чым таго, што вы заплацілі. І я хачу таксама і вам паказаць гэты шлях, якім чынам спаганяць тую шкоду, якую вам нанесла беларуская дзяржава. Юрась, паказаць гэта добра, але можа быць арганізаваць. Я думаю, што калі вы кажаце пра гэты масавы іск, это масавы не тое, што вот адзін, вот другі, вось трэці і агулам гэта маса, а гэта калі маса людзей, але адзін такі агульны іск. То есть вы там можете як адвакат гэта ўсё. Там ёсць пэўная працэдура, гэта павінна быць рашэнне суда, то бок заўсёды пачынаецца з таго, што падае адзін або некалькі чалавек іск, і адно з просьбаў да суда сфармаваць клас. Калі суддзя дазволіць гэта зрабіць, значыць, мы можам гаварыць пра тое, што пасля любы чалавек можа далучыцца да гэтага іска, у каго ёсць юрыдычна-правовыя падставы. Ёсць рухі палітычныя, ёсць рухі грамадскія, а вы, я так думаю, што юрыдычны шлях, так. Да, юрыдычна-судовы такі рух можаце арганізаваць, узначаліць, не узначаліць, это ўжо трэцяя справа, але прынамсі как бы... Гэта не самае важнае. Галоўнае паказаць людзям, што надзея ёсць і ёсць шляхі, як мерзотнікаў прыцягнуць да адказнасці. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца на сёння з нашым госцем. Я нагадаю, што у нас у студыі быў былы палітвязень, адвакат, палітычны і грамадскі дзеяч, ну і я спадзяюся, лідар судова-прававога юрыдычнага руху па прыцягненню рэжыма Лукашэнкі да адказнасці праз міжнародную і амерыканскую найперш судовую сістэму. Юрась Зяньковіч. Дзякуй, Юрась. Дзякуй вам. До сустрэчы. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, каб не пропустить наши наступные эфиры и, я так думаю, и упэўнены просто наступные наши сустрэчы с Юрасем у нашем эфире. Ставьте свои подавайки, натискайте на звоночек, расширяйте. Ну и живе Беларусь. Живи вечно.